У Гомельскім медуніверсітэце до гэтага дня падышлі рознабакова. Асноўная адметнасць – майстар-класы па розных дысцыплінах і экскурсіі ва ўнутранае жыццё ВНУ. Гэта дазволіла школьнікам на дзень адчуць сябе студэнтамі. Я собираюсь поступать в Гомельский медицинский университет на медико-диагностическое дело. Я усердно готовлюсь. День открытых дверей для абитуриентов – это возможность посмотреть, как устроен сам университет, как тут все происходит, пообщаться с будущими преподавателями. У Гомельскім медыцынскім універсітэце удзельнікамі дня адчыненых дзвярэй сталі каля 700 старшакласнікаў з розных абласцей Беларусі. Многія прыехалі разам з бацькамі. Кожны факультэт запрасіў гасцей на свае прэзентацыйныя пляцоўкі. Абітурыенты убачылі, як здымаюцца і расшыфроўваюцца кардыяграмы, паспрабавалі сябе ў судмедэкспертызе. Я уже давным-давно знакома с данным университетом. Заодно у меня учились здесь некоторые родственники, они мне советовали данный университет. Заодно я довольно-таки сильно полюбила медицину и хочу связать с ней свою жизнь. Медицина меня привлекает тем, что, во-первых, я могу сдавать именно те предметы, которые мне очень нравятся в школе. Это биология и химия. Собираюсь я поступать на лечебное дело, где идет упор больше в биологии, которой я занимаюсь на олимпиадном уровне. Дзень адчыненых дзвярэй – выдатная магчымасць для абітурыентаў і іх бацькоў пазнаёміцца з установамі адукацыі, нюансамі будучай прыёмнай кампаніі, умовамі паступлення і студэнцкага жыцця.